Я хочу сказать спасибо, папа, я люблю тебя. Словы, якія павінен чуць кожны тата. Да іх трэба імкнуцца. Менавіта да гэтага ідуць усе тыя, хто наведвае тата-школу. Месца сустрэчы бацькоў дзеля абмену вопытам. Бацька 4 дзяцей, настаўнік, а таксама заснавальнік тата-школы ў Швецыі. Мац Бергрен – адзін з першых, хто арганізаваў курсы для маладых тат. Пілотны праект быў паспяховым. І вось ужо 25 гадоў ён рэалізуецца. Мы активно узаемодейничаем с социальными центрами, с жаночими консультациями, працуем с батьками або з тими, хто тільки буде батьком. Розмовляємо на такі теми, як що значить адчувати себе батьком, яку роль я повинен виконувати як батько у сім'ї. У Беларусі праект дзейнічае з 2013 года. У некаторых рэгіёнах краіны ўжо паспеў набыць папулярнасць, а вось у Брэсце толькі на старце. Менавіта з гэтай нагоды тут сабраліся спецыялісты і кіраўнікі устаноў і падраздзяленняў Міністэрства працы і сацыяльнай абароны, Міністэрства аховы здароўя і іншыя. Ініцыятарамі праекта выступаюць шведская арганізацыя МАН, арганізацыі «Клуб і Львов» і гендерныя перспектывы з беларускага боку. Мы полагаемся на опыт регионов, которые мы уже посетили. Это Витебск и Могилев. Везде он имеет положительный результат, потихоньку распространяется, создаются возможности проведения ПП-школ, мужчины интересуются, посещают. Ну и вообще положительный отклик мы имеем. Адна з галоўных мэтаў праекта – дапамагчы мужчынам стаць не проста бацькамі, а сапраўднымі татамі. Есть папы и отцы, которые опыт воспитания получили от своих отцов. Не у каждого была такая возможность увидеть и понимать, как это делать. И не все, естественно, будут специально изучать и читать книги, каким-то образом искать это. Тады і прыходзіць на дапамогу тата-школа. Роля бацькі ў жыцці дзіцяці – глыбокая тэма. Яна пастаянна развіваецца і хвалюе не толькі навукоўцаў, але і мільёны звычайных людзей, якія рыхтуюцца стаць бацькамі альбо ўжо сталі імі. Отец, он может давать не только вот эти заданные жесткие какие-то нормы, например, быть сильным, конкурировать, побеждать и так далее. Сейчас очень много таких примеров, когда женщины являются владельцами бизнеса, строят какие-то бизнес-империи, идут в политику и так далее, и так далее. Наглядны прыклад удзелу мужчыны ў сямейных справах – экспазіцыя «Шведскія бацькі». Тут прадстаўлены фотаздымкі бацькоў, якія адчулі на сябе цяжкі груз дэкрэтнага адпачынку. Выстава з'яўляецца сумесным праектам пасольства Швецыі ў Рэспубліцы Беларусь і Шведскага інстытута. Калі мужчына далучаецца ў побыт і выхаванне дзяцей, ён разгружае жанчыну ад штодзённых побытавых пытанняў. Мы дасягаем пытання раўнапраўя ў сям'і, і дзеці, якія выхоўваюцца ў гэтым асяроддзі, ў далейшым могуць перанесці прыклад на сваю асабістую сям'ю. Праграма семінара разлічана на 3 дні, падчас якіх будзе абмеркаваны шэраг пытанняў па распаўсюджванні праекта ў Брэсцкай вобласці. Анастасія Кудзіч, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».